14 травня 2022 году на 4chan была залита спасылка на зачинённый стрим на Твичы ад 18-гадовага Гендрана Пейтона, дзе ён у горадзе Буффало, штаце Нью-Йорку, заехаў у чорны раён і адчыніў стральбу ў супермаркеце Tops Friendly Markets. Twitch аператыўна забаніў трансляцыю, але гэты стрим здымаў адзін чалавек з дапамогай Streamlabs. Сам стрим цягнуўся больш 7 хвілін. Захаваную трансляцыю можна знайсці ў інтэрнэце. Такім тэмпам было забіта 10 чалавек і 3 чалавека былі параненыя. Гендран Пейтон хацеў пасля гэтага здзейсніць самагубства, але яго пераканала паліцыя. Пейтон здаўся паліцыі. Як потым ён казаў, што яму на 4chan падказалі, дзе знаходзіцца чорны раён і афраамерыканцы, так як ён прытрымліваўся расійскіх поглядаў. 15 лютага ў 2023 годзе Гендран Пейтон быў прыгавораны да пажыццёвага заключення без права на датэрмінавае вызваленне. 19 вересня 2017 году Анон опубликовал фото противогаза с воцетом и отбеливателем. И он заявлял, что хочет протестировать противогаз. Фарчанцы зацікавіліся гэтым і чакалі, калі ён пачне тэсты, але некаторыя лічылі гэта розыгрышам. Каб вы зразумелі, калі смяшаць воцет і адбеліватель, то атрымліваецца хлорны газ, смяротна небяспечны. Гэты газ выкарыстоўвалі немцы ў Першай сусветнай вайне. Таму фарчанаўцы змяніліся ў твары з зацікаўленасці на трывогу. Калі Анон вылажаў фота, як ён змяшаў воцет з адбелівателем, то было бачыць, што ў яго не было касцюма хімаховы. Хлорны газ распаўсюджваецца не толькі па дыхальнаму шляху, але і на вільготную скуру. Потым ён выклаў фота, як яго рука атрымала апёкі, кажа, што яму трэба ў шпіталь. Фарчанаўцы вырашылі выратаць Анона і сказалі яму выйсці на вуліцу і абліць сябе халоднай вадой. Анон посціць апошнія фатаграфіі, што яго апёкі толькі сталі горш, і казаў, што яму канец, і развітаўся. Пасля гэтага Анон знік, і некаторыя пачалі хвалявацца, як ён там. Пятага чэрвеня 2007 года карыстальнік 4chan напісаў трэд з пытаннем: як вы думаеце, ці атрымаецца ў мяне забраць чэрап з парыжскіх катакомб і прывезці ў США? Адзін фарчанавец напісаў яму, што так нельга, што гэта гістарычнае і што не варта яго аскверняць. Але Анон дадае фота чэрапа і дату. Анон піша наступнае: «Заўтра лячу з Парыжа ў Нью-Джерсі». Далей ён апублікаваў яшчэ фота і дату, дзе ён палажыў чэрап на плячо. Адзін фарчанавец прапанаваў запіхнуць свой прычындал у вочы чэрапа. Анон адказаў, што потым гэта зробіць. Фарчанаўцы палічылі гэта забавным і прасілі зрабіць гэта. Хутка Анон вяртаецца з фатаграфіямі, як усё ж запіхнуў свой прычындал у чэрап. Пасля гэтага ён знік. Што з аўтарам, невядома. У 2014 году на 4chan былі заліты жудасныя фатаграфіі чалавека ў белым касцюме, нагадваючы лекара. Ён назваў сябе майстар, але фарчанаўцы далі яму імя лекар Глоус. На фатаграфіях ён дзяржаў пакеты, а ў пакетах ляжалі мёртва нараджоныя дзеці. Дарэчы, не толькі мёртва нараджоныя дзеці, але і цяжка хворыя дзеці. На адной з фатаграфій можна пабачыць разетку, і тут можна здагадацца, што ён жыве альбо ў США, альбо ў Канадзе. Да лістапада 2022 года ніхто не звяртаўся да паліцыі, але нехта ўсё ж такі звярнуўся да іх і пачалося расследаванне на дзяржаўным узроўні. За 2023 год яго не маглі знайсці. Пасля таго, як даведаліся, нехта зрабіў сайт «Хто такі лекар Глоус?», але самого Глоуса так і не знайшлі. Нават фарчанаўцы не змаглі знайсці яго.